journalists, the media itself, a very important change in attitudes and lifting LGBT culture, which is just as important as laws and legislation. Отсутность вот этой темы, амаль што отсутность, это сапраўды як бы факт. І сапраўды факт на сённяшні дзень, што у журналісцкай супольнасці ёсць такая з'ява, наши коллеги боятся этой темы. Тут не все залежит от журналиста, потому что вельмі шмат еще залежит от редактора, от редакцыйнай палітыкі. Сродкі незалежныя, яны замоўчваюць гэтую тэматыку, тому что она не з'яўляецца папулярнай у грамадстве. Дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі ствараюць негатыўны вобраз прадстаўнікам сексуальных меншасцяў. Мне падаецца, што вельмі многія тэмы, накірункі нашага жыцця, яны б зусім інакш бы ўспрымаліся, калі б усё ж такі адбыліся ў нас нейкія сур'ёзныя змены, звязаныя з мадэрнізацыяй грамадства, звязаныя з дэмакратызацыяй. Аднясенне сябе ў стан такой дэмакратычнай апазіцыі або дэмакратычнай супольнасці не азначае аўтаматычна тое, што гэта сапраўды свядомасць на ўзроўні дэмакратычных каштоўнасцяў і прызнання раўнапраўя такого, якое яно закладзена ў канцэпцыі правоў чалавека. Когда я буду готов к тому, чтобы создать семью, у меня будет любимый человек, мы решим завести ребенка, заключить брак. Хотелось бы верить, что я смогу сделать это и здесь. Існуе вельмі шмат стэрэатыпаў, каб яны разбураліся, якраз такі мусіць арганізавацца такое абмеркаванне, мусіць стварыцца нейкая крытычная маса, якая будзе тлумачыць людзям, у чым яны не маюць рацыі. Прысутнасць той альбо іншай тэмы зусім не азначае, нават шырокая прысутнасць зусім не азначае, што это трапляе і неяк моцна ўплывае на самую грамадскую думку. Трэба прывіваць талерантныя адносіны самых першых гадоў жыцця, і, конечно, в этом великую роль могла подыграть школа, навучальная установа. У человека, который подвергается вот такому нетолерантному окружению, возникает чувство собственной ущербности, чувство обиды, чувство тревоги. У них, таких людей, которые подвергаются такому нетолерантному отношению, чаще бывают депрессии. Самым большим страхом у людей, наверное, является страх неизвестности. Когда ты не знаешь, что скрывается за ширмой. И вот именно геи – это что-то за ширмой. Адказы могуць быць на паверхні, просто трэба не замоўчваць гэту тэму, пра гэта трэба казаць.